прывітанне. Сёння я запишу відос пра адзін дзень у Гданьску, каб вы зразумелі, за што я люблю гэты горад. І зараз мы са Сцешай пачынаем дзень з таго, што едзем у школу. Паехалі! Погодка не из лучших. Приехали в школу, паркуемся каля касцёла на парковке. Яны дазваляюць паркавацца, каб можна было прыехаць да школы. А вось і сама школа. Яна прыгожая. Сцеш, тебе падабаецца школа твоя? Если не считать уроков, то вполне. Окей, ладно. Пойдем до школы. У Сцешынай школы ёсць адзін плюс, які вельмі мне падабаецца. Гэта тое, што яна знаходзіцца амаль што каля мора. Ну, літаральна не ведаю, можа метраў 300 до моря. І гэта вельмі класна, таму што з раніцы, калі ёсць час перад працай, можна выйсці на секундачку на море і паглядзець караблі, паглядзець, на море паглядзець. Зараз я вам гэта пакажу. А наогул да Сцешынай школы 2 кіламетра ад нашага дома, і мы ў асноўным ездзім на машыне, но часам, калі добрае надвор'е, то на ровары. Вось, глядзіце, вось там ужо мора. Бачыце? Прыгажосць, правда? Ну, паглядзіце, какой клас. Вось там, у далечыні, 3 чалавекі я бачу. Тут толькі птушкі, нікога няма. І вось там яшчэ адзін чалавек ходзіць. Я прям люблю такое море, таму што тут можна пабыць, ну, сам з сабой і з морем. Бо калі улетку, яшчэ ў выхадныя, тут просто на пляжы, ну, капец народу, і такой прыходзіш, як на рынок. І таму, калі курортны сезон, вось бываць на пляжы ў Гданьску я не вельмі люблю, а вось у будні, ды яшчэ з раніцы, ды яшчэ вне сезон, ну гэта просто клас. Глядзіце, там караблікі, бачна вон там? Плаваюць караблікі, птушкі ходзяць, хвалі так пяшчотненька, нешта сабе журчаць. Супер! Ну все, 2 хвілінкі на морі, на гарызонт, на караблі паглядзеў. Можна ехаць і на працу. Это прям, ну не ведаю, для мяне гэта какая-то подзарядка энергіяй на цэлы дзень. Машыну адагнаў дадому і зараз буду пересаджвацца на трамвай. Бо ехаць трэба у гістарычны цэнтр Гданьска, а там платная парковка і дарагая платная. За дзень бы набегла, ну, вялікая сума. По дарозе я зайшоў у краму, купіў сабе вось паштеціка, факача і кефіра, бо не паспеў паснедаць з раніцы. А яшчэ сёння, можна сказаць, я злавіў джекпот, таму што я сёння ўжо паглядзеў на море, а яшчэ я еду ў офіс, які знаходзіцца ў самым цэнтры Гданьска, і іду па прыгожым старым горадзе. І гэта, блін, капец, так класна. Як для чалавека, які нарадзіўся і ўсё жыццё там вырас у Светлагорску, это горад панелек, і вось гэтыя все старыя дамы, гэта вся прыгажосць мяне не перастае здзіўляць. Мы тут уже живем 3 гады, я ўсё роўна радуюся, калі заходжу ў стары горад, ён мяне па-ранейшаму здзіўляе. Ну і море таксама ў Светлагорску, дарэчы, не было, калі вы не ведаеце. Яно мяне таксама здзіўляе. І мой офіс знаходзіцца прямо вось на гэтай вуліцы, в старым горадзе. Вось там, бачыце, дом, дзе вісіць жоўта-чорны сцяг кашубскі. Вось менавіта там. Мне вельмі падабаецца.
Я вийшов на обід, виглянуло сонце, на вулиці прям зовсім класно. І зараз я йду, покуль у мене обід, схожу у Палац молоді. Треба віднести заяву на кружки для Стеши. Палац молоді – це така установка, де є різні кружки для дітей, вони цілком безплатні. Там, звичайно, набор йде по весні. Ми у гэтым годзе нешта гэта все прошляпили, а зараз йде донабор. І коли будуть які-небудь вольні місці, то можна подати заяву, ну, і ті, що туди візьмуть. І ми написали 6 кружков, і ось пойду занесу заяву. А покуль йду, атрымліваю асалоду от старого города, тому що ісці треба праз самае сэрца Гданьска, і гэта вельмі прыгожа. Зараз поставлю пару кадраў, каб вы таксама паглядзелі, як тут класна. Ну і самая гістарычная і вядомая вуліца ў Гданьску. Глядзіце, панядзелак, будні дзень, восень. Тут все роўна да халеры народу, но гэта лепш, чым у выхадныя ў сезон турыстычны, паверце. Ну так хаця бы тут што-то можна паразглядаць і нешта ўбачыць. Тут няма такога клубу турыстаў. Але все роўна народу шмат. Тут вось гэтым дворыку і знаходзіцца Палац моладзі, куды я іду падаваць заяву. Вось, пойду аддам. Ну і чым мне падабаецца, што офіс знаходзіцца у цэнтры гістарычным Гданьска, самага прыгожага горада ў Польшы, у тым, што у абедзенны перапынак можна просто вот выйсці, сесці на сонейка, і ты сидзіш у прыгажосці. З аднаго боку тут табе жураў, канал этот стары, тут караблі стаяць, вся гэта прыгожая архітэктура. І ты такі бярэш, сидзіш тут, купіш сабе што-небудзь на вынас. Ну, напрыклад, зараз. Бачыце, сырок глазірованы, і ты сидзіш і просто атрымліваеш асалоду ад жыцця. Сырок, конечно, не з пандай і не з дзяўчынкай, але што ёсць, то ёсць. Зайздросціце мне? Напішыце пра гэта ў каментарах. На секундочку, глядзіце, сяжу, а міма праплывае пірацкі карабель з польскім сцягам. Як вам такое? Па дарозе з працы я зайшоў на пошту і набыў, паглядзіце, вось календар адрыўны. Да Сцешы папрасіла, яна ўбачыла ў знаёмы такі календар і кажа, хачу таксама на 2026 год. Зараз пакажу вам, як ён выглядае. Там усё як у беларускіх календарях. Гараскопы, нейкія анекдоты, там пра святы ўсё напісана. Карацей, нічым не адрозніваецца, толькі на польскай мове. Я забраў Сцешу са школы і угаварыў яе пайсці на море пасля школы. І казала, што пойдзе толькі тады, калі што? Мы пойдем в мини-маркет. Да, так что придется идти спочатку в магазин, купить ей что-то смачное, и за это мы сходим на море. Глядите, мы вышли на море, а там уже месяц светить. І море такого трошки ружовенького кольору. Народу не шмат, трошечки. Але больше, чим раніцей. Я вельмі люблю пасля школы Сцешанай выходзіць на море, калі ўдаецца яе угаварыць сюды прыйсці. Асабліва класна, калі гэта адбываецца у цёплыя дзенькі, там па весне ці яшчэ па цёплай восені. І тут можна прям на пляжы паляжаць, паперебіраць песочак рукамі, можа быць ножкамі па вадзе пахадзіць. Гэта какой-то, ну, такой дадатковы бонус школа каля моря. Ну і сёння атрымалася пабываць на морі 2 разы. Звычайна такога, конечно, не бывае, таму што з раніцы часу няма, но пасля вечарам таксама. Калі ёсць час, то можна схадзіць, а калі не, то не.
Але такая магчымасць сама па сабе класная. Глядзіце, там месяц і такая дорожка святла месячнага. Супер. На гэтым адзін дзень в Гданьску заканчваецца. Зараз поедем уже додому. Там уже павінна быць Воля, у которой таксама скончылася праца, яна вярнулася додому. Будем вечераць. А вы напишите ў каментарах пра свой горад, ці падабаецца вам у ім жыць. Асабліва напішыце тыя, хто зараз у эміграцыі і куды-то выпадкова патрапілі ў нейкі горад жыць. Ці злавілі вы вайб гэтага горада, ці падабаецца ён вам. Ну і, конечно, ставьте лайки гэтаму відэа, подписывайтесь на канал, каб не пропусціць новыя відэа. Да пабачэння!